Як могуць апынуцца ў адным музеі сярэднявечны рускі абраз, кітайскі фарфор і ваза Фаберже? Гэтыя экспанаты аб'ядноўвае адно. На паліцы і пад шкло яны трапілі са схованак кантрабандыстаў. Наша брэсцкая таможня знаходзіцца, можна сказаць, на главным столбавым пуці з Расіі, Беларусі, страны Западнай Европы. Здесь праходзіць самы большой паток пасажыраў і, соответственно, наверное, больш всего паток кантрабанды. Выбраныя з патоку кантрабанды прадметы мастацтва сабраны ў музеі выратаваных каштоўнасцяў. У гэтых экспанатаў няпросты лёс. Напрыклад, для зручнасці транспартіроўкі гэты абраз кантрабандысты распілавалі на 6 частак. К сожалению, вот при такой незаконной транспортировке произведения искусства им порой наносится непоправимый урон. А гэтую антикварную меблю вывозили праз мяжу под пакетами с сухим молоком. Разом с ёй 20 шедевров живопису. Разностайность контрабандного антиквариату зрабила такой же разностайной и экспозицию музея. Один из уникальных экспонатов нашего музея – графический эскиз картины «Демон поверженный» выдающегося русского художника-символиста рубежа 19-20 веков Михаила Александровича Врубеля. Музеі кантрабанды існуюць ва ўсім свеце. Яны экспануюць схованкі кантрабандыстаў. Але ў Брэсце музейшчыкі вырашылі не выстаўляць на паказ крымінальныя тэхналогіі, а прапануюць на агляд сапраўдныя выратаваныя каштоўнасці, шэдэўры мастацтва.